5 стагоддзяў квітнела старабеларуская цывілізацыя. Старадаўнія беларусы-ліцвіны валодалі багацейшай музычнай культурай. Гэты інструмент быў настолькі упісаны ў традыцыйную культуру, што Беларусь не саступае ў гэтым плане ад Шатландыі. Дуда – беларуская валынка. Духавы язычковы інструмент, які ўпамінаецца ў старабеларускай літаратуры ўжо з 15 стагоддзя. Займаючыся даследаваннем гісторыі гэтага інструмента на Беларусі, а менавіта міфалогія гэтага інструмента, упісанасць у рытуальную абрадавую практыку, я прыйшоў да высновы, што гэты інструмент ніадкуль і ніколі сюды не прыходзіў. Дуда нарадзілася і нараджалася на гэтай зямлі ад самых пракаветных часоў. Дуда, паводле беларускай традыцыі этнічнай, яна пачынаецца ад рытуалу, а менавіта ад калядна. Захавалася песня, калядная песня, дзе літаральна і прамаўляюцца: «Не бойся, козачка, стральцоў-мальцоў, бойся дзеда старога, ён цябе забее, скуру злупе, дуду пашые». Дзейства падчас калядаў, калі перапранутыя людзі, калядоўшчыкі ходзяць па хатах і віншуюць гаспадароў, падчас якога сапраўды адбываецца тэатралізаванае забіццё казы, якая аджывае толькі пасля таго, як гаспадары дадуць дары калядоўшчыкам. У старажытнасці, яшчэ ў дахрысціянскія часы, сапраўды на каляды адбывалася ахвярапрыношанне казы непасрэднае, і з яе потым рабіўся інструмент. Дуда – это символ гармонии мира, символ гармонии, умиротворения богов. Ужас охватывать начинает тогда, когда я понимаю, что за этим стоит 6000 лет культуры. Великая культурная революция, произошедшая в результате приручения животных, олицетворена в этом инструменте. И это меня потрясает. Відавочна, што былі сем'і, якія культывавалі гэты інструмент. Па некаторых звестках рагаўні захоўваліся ў сям'і дудара і перахадзілі да сына. Таксама сведчыць пра тое, што дуда канчала свой век, сын павінен быў зрабіць дуду, напрыклад, і скарыстацца гэтымі рагаўнямі. Это нейкая каставая, ўжо народавая традыцыя. Таксама можна сказаць, што дуда граў толькі год. І на каляды рабілася новай кожны раз. А так дуда вешалася на дуб, альбо разбівалася аб дуб. Яна служыла цэлы год, і рабіўся новы інструмент. Спецыфіка беларускай дуды, у адрозненне ад, прынамсі, ад шатландскай ці галісійскай, у тым, што у нас дуда больш звязаная з абрадавай практыкай. Дуда з'яўляецца вельмі істотным фактам карціны свету яшчэ да хрысціянскага часу. Можна вельмі доўга разважаць пра ролю дудара і ягонага інструмента. Ці сам дудар увасабляў у сабе
адпаведнік Пяруна, грамоўніка, дуда увасабляла самое ягонага праціўніка Вялеса. І разам узаемадзейнічаючы, так, яны адтваралі вось гэтую сакральную прастору. Малады прыязджае да маладой з дударом, а маладая сустракала яго з дударом, да? І два дудары ігралі паздравіцельныя такія мелодыі, да, заручыны. Упершыню беларускую дуду намаляваў шведскі падарожнік Олофс Магнус. Гэта быў 1555 год. Але на яго гравюры мы бачым дуду нямецкай канструкцыі. Можа, швед Магнус памыліўся, прыпісаўшы такі інструмент беларускім землям. Справа ў тым, што ў 16 стагоддзі дуды нямецкай канструкцыі распаўсюдзіліся па ўсёй паўночнай Еўропе. Калі разгледзім мініяцюры і гравюры 16 стагоддзя, то пабачым, што такія дуды былі папулярнымі ў многіх краінах Еўропы. Аказваецца, у падрыхтоўцы кнігі Магнусу дапамагаў ягоны сябра, шляхціч з-пад Вільні Мацей Гідройц. Больш за тое, гісторык са Стакгольма Андрэй Катлярчук мяркуе, што Гідройц сам намаляваў дудара са сваёй радзімы. Пад гравюрай Магнус падпісаў: «Музыкі сваёй ігрой так прывабліваюць медведзяў, што тыя выходзяць з лесу. Мы зрабілі эксперымент. Замовілі дуду той жа канструкцыі, апранулі дудара па той жа модзе і нават прывялі медведзя. На дзіва, медведь не толькі не спалохаўся, гукі дуды яму падабаліся. Найстарэйшая беларуская дуда захоўваецца ў Лепельскім краязнаўчым музеі. Калі казаць пра ўнікальнасць гэтай вераўскай дуды, так, менавіта ў ейнай эстэтыцы, але ад самых прыгожых. Самыя прыгожыя лекала, лініі, рахаўня, па аздобе, па металёвым ліцці, которые тут выкарыстаны. Здымем строй у закрытай манеры. Ён хутчэй за ўсё граў разам са спевам. І прынамсі строй гэтай дуды ён адпавядае календарным і радзімным спевам гэтага рэгіёна. Это был инструмент, без якога духовно не мог жить сам музыка.
У Мінску адбыўся другі балцкі дударскі фэст. Сваё майстэрства грання на старажытным інструменце дэманстравалі музыкі з Літвы, Швецыі, Шатландыі, Беларусі. Пад мёрамі ўдалася зафіксаваць расказ бабкі, якая рассказала пра дудара, які зрабіў перахаднік на жалейку з маленькім чэрапам казлёнка. Тут был чэрап просто умантаваны, і з чэрапа выхадзіла жалейка. Надметь полный этот пузырок. Ну, а тогда он этот воздух сходит, но он пальцами перебирает и петь. Краще выиграл старичок. Ну, А это в якім годзе было? Ой, это до войны. До 40-х годов. Подобное на гэтую з такими вот рогавнями? Гэтка же, може, рожка не было бы так. А по гуку як? Было подобно на гэтай? Ну-ка заиграй. Ну? Давай, Анёла. Подобно. Ну, и вот там гудит все время. Гудела это самое. Конечно, это и мелодия, и голос еще. В 30-х где-то годах. Ну, это при Польше еще было. Такая жалейка зроблена, вот, ну, из дерева тут повырезано, так вот. Там він перебирав мелодію. А там було так само вот так вот зроблено? Было. Было, да? А ну, это мешок, который Ну, и тогда под это чистки под папу, а тут выдает этими. И дмечу я Змець, ага. И так красиво выдавал он. Вот тут вот? То есть он не сзаду висел, а где-то Нет, ближе? где-то на грудях тут вот так вот. А, вот тут вот, да? Да. Вот такий у яго был мяшок, вот так, як грушана, вот такая вот это у яго такая, это точно подобие, як это ягоная. Вот, на коляйку держал. Ага. Музыка дудовая у нас, она ничуть не горшая, чем у той самой Ирландии и Шотландии, нават некоторые цікавейшая и значно больше репертуару. Цимбалы расслабляюць, цимбалы вводзяць у нейкі туман жаноцкі, сказаў бы. Дуда гэта мужчынскі інструмент, такі ён будзець валевыя пачуцці. Цяперашні час ён тым цікавы тое, што дуда ўваходзіць у склад гуртоў, якія граюць музыку самую разнастайную. Гэта і музыка сярэднявечная, і постфальклорная, прысутнасць дуды ў рок-гуртах.
Гэты інструмент гучаў і ў рыцарскіх замках, і на ратушных плошчах, і нават у касцёлах. Ён стаў сімвалам музычна-паэтычнага мастацтва ўсёй Еўропы. Гук лютні не падобны да гуку ніводнага з вядомых мне інструментаў. Ён, пры тым, што ён вельмі ціхі і лютня не валодае вялікімі дынамічнымі і тэмбравымі магчымасцямі, гэты гук вельмі цёплы, вельмі прыемны, ён зачароўвае слухача. Как говорят современные лютнисты, очень интересно, вот мне посчастливилось вот общаться, скажем, там, вот, с некоторыми из них, например, Брайан Райт, он так философски сказал, что гитара, ее звуки направлены вовне, в зал, они обращены к слушателю, а звучание лютни, оно в первую очередь обращено внутрь самого человека, на ней играющего. Лютня – струнны шчыпковы інструмент. Першае ўпамінанне пра лютню на Беларусі адносіцца да канца 15-га, пачатку 16-га стагоддзяў. Вельмі істотна, што менавіта ў лютневым рэпертуары, у арганным, у клавірным мы бачым тоеснасць музыкі Беларусі і музыкі заходняй Еўропы. Прозвішчы забытых сёння беларускіх лютністаў гайдалотаў вяртаюцца з нябыту. Прозвішча аднаго з іх, Чурілы, што пад акампанемент лютні спяваў на старабеларускай мове пра Літву Каралевічу Жыгімонту, трапіла ў энцыклапедыю літаратуры і мастацтва Беларусі. Гэта пачатак 16 стагоддзя. Лютня сопровождала людей и в каких-то боевых действиях, и в походах, и ее можно было найти в хижине у ремесленника и в дворцах знати. Так как сейчас, наверное, сложно найти семью, где не было бы гитары, а также тогда, наверное, и практически в любой хижине можно было найти лютню. Прафесійнае выкарыстанне лютні на Беларусі пачалося ў 16 стагоддзі. Многія гісторыкі гэта звязваюць з мецэнацкай дзейнасцю жонкі Жыгімонта Старога Боны Сфорцы, якая на пачатку 16 стагоддзя запрасіла шмат музыкаў з Еўропы. Королева Бона сама неплохо владела лютней. Она очень любила путешествовать и очень любила, чтобы в путешествиях ее сопровождали звуки лютни. Первый инструмент этого семейства, вернее их корпуса, делали из панциря черепахи или из тыквы, которые обтягивали кожей. Вот. А в более позднее время мастера стали изготавливать корпус из дерева. Обычное вот количество ребер может от 11 и может быть в сторону увеличения, бывает и больше. Вот. Вторая часть лютни, которую я упомянул, это гриф. Ну и корпус завершается тем, что приклеивается сверху, значит, самая важная деталь – это верхняя дека. В первую очередь от верхней деки, от качества дерева зависит качество звука будущего инструмента. Вот. В отличие от более поздних гитар, вот, лютня имеет розетку в виде, вот, то есть такие вот извивающиеся какие-то ветви, там очень много разных рисунков бывает. Но вот именно наличие такой вот розетки говорит о восточном происхождении лютни. Лютня адыгрывала таксама вялікую ролю ў аматарскім музыцыраванні.
І гэта можна зразумець, напрыклад, з успамін менскага воеводы Кшыштафа Завішы канца 17 стагоддзя, які пісаў, што вось ён ладзіў нейкае ў сябе дома свята, і было шмат гасцей, і дачка суддзі вельмі добра музыцыравала на лютні. Сярод слуг і челядзі Завіша згадвае музыканта Былінскага, лютніст і скрипач, надзвычай добры чалавек. Лютни приписывали также еще психотерапевтическое воздействие. Считалось, что если вот человек страдает зубной болью, то, вызвав лютниста, так сказать, эту боль можно, значит, унять. Если у человека бессонница, то опять-таки лютневая музыка помогала ей эту проблему решить. Лютневая музыка нас сопровождала и трапезу, и это и встречи гостей, это и танцевальные какие-то вечера. Лютня стала улюбёным інструментам і беларускай шляхты, і беларускіх гараджанаў. Упершыню лютнепадобны інструмент намаляваны на Беларусі псалтыры першай паловы 16 стагоддзя. Рэнесансную лютню бачым на тытульнай старонцы музычнага зборніка 1588 году. Паэт выконвае свае вершы пад лютню на гравюры 1618 году. Музыка грае на барочнай лютні ў віленскай гравюры 1644 году. Шляхціч у хатніх умовах займаецца з лютняй на малюнку 17 стагоддзя. Гараджанін з лютняй на гравюры Александра Тарасевича 17 стагоддзя. Для лютни писалось огромное количество произведений. Все дело в том, что тогдашние музыканты, в отличие от современных, они должны были совмещать в себе и композиторский дар, и дар исполнителя. Это было непременное условие. Гитаристу легко было отложить гитару в стороночку, взять в свои руки лютню и совершенно спокойно на лютне играть. То же самое мог сделать лютнист. Он мог без всякого труда перейти к игре на гитаре. Но более престижным было именовать себя лютнистом. Сярод буйных лютністаў заходнееўрапейскіх, якія жылі і працавалі ў Беларусі, венецыанскі лютніст Демет Катон, які з 1601 года служыў у літоўскай гродзенскай капэле. Заходнееўрапейская паэзія 17 стагоддзя услаўляла музычнае майстэрства Антуана Галу Данжера, французскага лютніста, які памёр у Вільні. А вось у сярэдзіне 18 стагоддзя пры слуцкай і нясвіжскай радзівілаўскіх капэл служыў славуты чэшскі лютніст Йозеф Когут. Петербург, Москва, Вільня, Франкфурт на Майне, Брюссель нават, я не кажу про Варшаву, Кракаў і іншыя гарады такога славянскага замежжа. Яны ўсе утрымліваюць у сваіх сховішчах тыя нотныя матэрыялы, якія маюць непасрэднае дачыненне да беларускай гісторыі. We'll just do it together and you just follow. Okay. Это инструмент полифонический, на нем можно было исполнять многоголосие, на лютне аккомпанировали пению.
когда к князьям и монархам приезжали гости, то по каждому новому поводу писалась отдельная музыка. Если, скажем, один и тот же человек приезжал вчера, и вот он приезжает сегодня, уже вчерашняя музыка не могла использоваться. У лютни очень крепкие корни белорусские. Вот. Вряд ли это произошло бы, скажем, в соседних там, государствах, вот, например, в России или на Украине. Потому что было много талантливых лютнистов во времена Великого княжества Литовского. И мне так невольно вспоминается вот рассказы о том, что в начале советского периода в каждой социалистической республике судорожно искали, какие есть национальные инструменты. И искусственно создали такой якобы белорусский инструмент цимбалы. Хотя цимбалы есть и гуцульские, молдавские. И вот так, по сути, настоящий белорусский инструмент как бы не был найден. Вот я думаю, что лютня вполне может быть названа не только европейским инструментом, но и у нее очень, на самом деле, история связана с нашей местностью, очень богатая. Ее по праву можно называть и белорусским национальным инструментом. Колавая ліра – струнны смычковы інструмент, у якім ролю смыка выконвае кола. Ліра упамінаецца ў беларускай літаратуры з пачатку 17 стагоддзя. Колавая ліра прайшла на Беларусі вялікую эвалюцыю. Ліра гатычнага ўзору, ліра рэнесанснага тыпу, барочная беларуская ліра, гітарападобная ліра, ліра слуцкага тыпу. У заходняй Еўропе яшчэ дасюль жывая традыцыя лірніцкая, але граюць на ёй пераважна танцавальную музыку. Спецыфіка Беларусі ў тым, што нашыя лірнікі гэта старцы, гэта тая частка старажытнага яшчэ дахрысціянскага жрэчества, адна з частак жрэчества, якая мела сваёй роляй падарожніцтва. Она была перасоўнай. Яна хадзіла па землях, па святых месцах. Мąż na koniu jeździelny, czystek uzbrojony, wieży pędem miecz ostry, mając wyniesiony, na Moskala o pomoc nikogo nie prosił. Sam go zawsze dopadnie, ledwie tak lotnego. Faeton na oblakach pędzi konia swego. Ustępuj ty, Niemcze, i możny Turczynie, póki się was pogoniej, który nie nawinie. Старост таксама успрымаўся як дух, як пасланнік з неба. Это не быў чалавек. І прычым незалежна ад узросту. Это мог быць вельмі стары дзед, а мог быць хлопчык малады. І это быў цэлы рытуал. Служба лірніка настаяла ў тым, што ён прыходзіў у вёску
и обыходил все домы с молитвами о всех померших той родиме, куда он заходил, до той хаты. Лірніцтва не было ад жабрацтва, это был стиль жыцця, это было пэўны светапогляд. І вельмі цікавая традыцыя, потому что старац сам по сабе это чалавек з тамтаго света, які прыходзіў і спалучаў той свет з гэтым. Далеко ж ад мяне, а я чую цераз людзі жалеюць мяне. З аднаго боку, ліра выкарыстоўвалася для сакральных спеваў, а з другога боку, гэты інструмент заняў месца ў традыцыйна-абрадавым жыцці простых людзей, якія да таго ўжо існавалі як абрадавая з'ява ў грамадстве. І трэцяя лінія, дзе ліру мы можам бачыць, это светская культура. Не ляжы ветрополю між гор на разору. Дай устань помаленьку, дай завей потихеньку. Найстарэйшая беларуская ліра захоўваецца ў краязнаўчым музеі Мінскай вобласці. Гэта інструмент канца 19 стагоддзя. Маркуючы по калках, струн было 4. Одна тут, вот два трымальнікі гэтых струн. І дзве шлі у сам кораб. А вот што цікава, што вось тут струны, якія шлі да кола, мелі перагародку. І прычым спявалі і рэлігійныя песні, гістарычныя нейкія. Тым не менш, па заказу, калі гэта была нейкая, можа, вечарынка, то і танцавалі на нейкія мелодыі. Колкам дабываўся гук на кожны рух клавішы. Трэба даць дань школе майстра Крайко, які распрацаваў сваю версію ліры, якая мела клавішы вось тут, кнопачкі, такі як баяны круглыя. Пяе, оживая дрэва под руками Владимира Андреевича Крайко, становятся цымбаламі, жалейкамі, лірамі. І гучаць яны па ўсёй краіне. Рабілі ліру у сучаснай версіі. Яна трошку рознілася ад аўтэнтычнай, і пераважна інструменты ўжываліся ў такіх фолкавых гуртах. Часамі это была проста рэч экзатычная на сцэне. Ён прадоўжыў гэту сваю ідэю такой ліры пра свайго вучня Владимира Яковлевича Пузыню. Апантаны у сваёй працы, у фальклоры, народныя песні. І вось удзячны тым людзям за тое, што яны таксама мяне ўзрушылі. Я адчуў сябе, што я беларус. Далі мне вось такое натхненне на ўсё маё жыццё працаваць у гэтай галіне. Першыя, хто зацікавіўся, хто вынес яго на сцэну, гэта былі песняры, дарэчы. У них была ліра, зробленая на ўзор барочны, што захоўвалася ў нашым музеі, да якой я ставіўся так, як зачараваны. Я не ведаю, хто ту ліру зрабіў, але на першых здымках песняроў эта ліра фігуруе. Скажи, Ганулька, а ты правду мне? А ты любишь меня, а ты
Я цікавився все ж таки коренями, да, і цікавився інструментами, які опирався на більш аутентичний варіант і був прив'язаний до конкретного образу лірницького. І ось в виніку у мене вийшов цей інструмент. Ліра, яка за мною висить, це ліра, яка зроблена по узорах слуцької ліри. Ну, я її допрацював вже більш на кшталт акустики, може бути. Ну, це от основні елементи, да, які клавішний механізм, колкова коробка, груді, плечі, спот, ось накривка кола, корба сама з колом і ручка до корби. А меня приказываю раз, пекло ж не дочекается вас. Гэты інструмент прыцягваў увагу і прыцягвае зараз шматлікіх людзей, тых людзей, которым неабыякава што елі, што пілі, што рабілі, што танчылі, што спявалі старажытныя людзі. Гуслі – струнны шчыпковы інструмент, які ўпамінаецца на Беларусі ўжо ў 12 стагоддзі ў сказаннях Кірылы Тураўскага. Прынцып гука, гучання вельмі цікавы. Гук, который атрымліваецца падчас вібрацыі струны, ён перадаецца праз паветра, ну і некаторыя ступені праз струнатрымальнік і калок. І узмацняецца дзякуючы таму, што працуюць дэка і сам корпус. Дапамагае ўзмацненню гука і стварэнню гука, яго, так скажем, тэмбру і афарбоўцы, дапамагае сама крыліца. У антычнасці існавала раздзяленне па статусах двух тыпаў інструментаў. Духавыя былі звязаныя з экстатычнымі абрадамі, звязанымі з Дыянісам, мэтай якіх было дасягненне нейкіх экстатычных станаў. Наадварот, струнныя інструменты былі звязаны ў антычнасці з Апалонам. Гэта арыстакратычная традыцыя і, адпаведна, музыка на струнных інструментах надавала чалавеку шляхетныя эмоцыі, спакойныя, ураўнаважаныя. Амаль тое ж самае мы знаходзім у беларускіх тэкстах традыцыйных песняў. Адзін з іх вясельны. Як дуда зараўла, усіх з розуму звяла. Як гуселькі загралі, усіх на розум настаўлялі. Існуе тры вялізныя групы гусляў. Першая група – гэта гуслі лірападобныя, яшчэ вядомыя як гуслі з ігравым акном. Другая група – гэта гуслі шлемападобныя, таксама вядомыя гуслі псалтыр. І трэцяя група – гуслі крылападобныя. Найбольш старадаўнімі з гэтых трох тыпаў з'яўляюцца гуслі лірападобныя. Усе знаходкі, з якіх шэраг знаходак наўгародскіх і адна знаходка гданьская, зроблены ў буйных гандлёвых кропках на шляхах з варягаў в грэкі.
Ліропадобныя гуслі адрозніваюцца тым, што у іх в адрозненне ад усіх іншых тыпаў ёсць лірнае акно. І ігралі на іх, трымаючы інструмент вертыкальна, так як ліры, а не так як гуслі. Традыцыя лірападобных гусляў развівалася пад моцным варяжскім уплывам. І найбольш верагодна, што у 13 стагоддзі пад іншым культурным уплывам на ўсходнюю Европу, калі пайшоў уплыў хрысціянскай Візантыі, гэтыя гуслі саступаюць сваё месца гуслям іншым, гуслям шлемападобным. Гэты інструмент пакуль толькі ў выглядзе нарыхтоўкі. Гэта будуць шлемападобныя гуслі, прыкладна колькасцю на 10 струн. Гуслі лірападобныя ў 13 стагоддзі знікаюць. У гэтую вызваленую імі нішу трапляюць не толькі шлемападобныя гуслі, якія мы глядзелі недавно. Таксама в гэтую нішу трапляюць і гуслі крылападобныя. Як пайду я в стайню вайскавую. 12 стагоддзе. Ваўкавыск. 14 стагоддзе. Аршанскае Евангелле. 15 стагоддзе. Радзівілаўскі летапіс. Пачатак 16 стагоддзя. Віленская мастацкая школа. 1902 год. Віцебская губерня. 1927 год. Беларускія гуслі этнографа Прывалова. Беларускі гусляр з кнігі этнографа Прывалова. Один из моих любимых вариантов нового кшталта гуслей — это крыловидные гусли, которые иснавали у Латвии, у Латгалии, у нас. Маладыя людзі ва ўсе часы майстравалі такі інструмент, каб прыгожай ігрой на такім інструменце прыцягваць да сябе ўвагу сваіх будучых жонак. Гэта традыцыя апісана ў вясельных песнях, былінах, казках. Ёсць крыніцы яшчэ з 12 стагоддзя апісанай гэтай традыцыі. І мне пашчасціла таксама прывабіць сваю жонку, менавіта будучую жонку тады яшчэ ігрой на гуслях. У свой час я здымала жывую традыцыю, жывое вяселле у вёсцы Моталь Івановскага района Брэсцкай вобласці. І вось там такі момант вяселля ёсць, калі асыпальніца, это сестра маладога, значыцца, жытам асыпае маладых. І ў гэты час жанчыны спяваюць песню, у якой ёсць такія словы: «Я над річкою стаю, я на кістанькі іграю». Я пытаюся у жанчын з этой вёскі: а што такое кістанькі? Яны кажуць, для іх это звычайная рэч тады была. Яны гавораць: а это вот, можа яшчэ хто з мужикоў зробіць такое, это лапатка кабана або лася і жылы нацягнутыя. Малец, который играл, он был с маминого года, 16-го. А их водять рукой, да? Да, тата не умел, тата умел. А як він грав? Ну, вообще тата, здається, граючи. Ага. Гусли в своей сути — это простой инструмент. Это корыто долбленное из цельного ствола, вот, или там доски, пластина еловая и несколько струн.
Я просто беру кавалак дрэва, который вельмі блізкі по форме до гуслей. І калі ён у мяне адразу ў руках, я адчуваю, што ён гучыць не ватны, а ўжо ёсць у ім адразу ў кавалку нейкая акустика. Тады я спрабую уже с этого кавалка, уже придаючы тыя ці іншыя формы, выцягнуць як мага больш резонансу, так скажем. Размалёўваецца под будучы инструмент, выбирается стамесками резонатор. Звычайно это тесло и секера. Калі інструмент мае пэўны выгляд, резонатор выбраны, наверх наклеивается дека, шукаем рыбе клей, розныя сталярныя клеі спрабуем. Калі зроблена адтуліна, уклеена дека, трэба разам вышліфаваць. Трэба яго напітаць чым-небудзь. Тут дадзены корпус напітаны воскам, звареным з каніфолію разам. Не страшно будет уживать в любых атмосферных умовах, потому что яны амаль што наскрозь пропитаны. Ну и все равно гусли не гучаць адразу. Не ведаю, як у каго. Ці это просто прызвычаиваешься до гуслей, до іх гука, ці яны на самой справе павінны набраць нейкіх пазітыўных вібрацый. Не ведаю. Вот. На самой справе гуслі гучаць, мне гуслі гучаць не адразу. Тыдзень, два, напрыклад, пасля уже пачынаеш разумець, ці гучыць этот инструмент, ці не гучыць. Гусли очень инструмент тонкий и не обладающий такой акустикой, каковой обладают, например, развитые современные акустические инструменты, оркестровые там, и даже, в принципе, классическая гитара. Если рядом поставить гусли и гитару, гитара просто убьет. Она задушит гусли своим тембром. Вот. Соответственно, очень хорошо гусли звучат с инструментами подобного происхождения, подобных акустических характеристик. Сурма – духавы мундштучны інструмент, першыя выявы якога на Беларусі сустракаюцца ўжо з 13 стагоддзя. Разам з роўнымі сурмамі існавалі і сурмы загнутыя, якія часам абцягваліся бяростай. Зазірнем у радзівілаўскі летапіс 15-16 стагоддзяў. Тут сурма паказана як галоўны вайсковы сігнальны інструмент. Сурма прысутнічае ў падзеях, выключна звязаных з вайсковымі дзеяннямі. Як бачым, паходны побыт сярэднявечных рыцараў немагчыма было ўявіць без гэтага інструмента. Але разам з роўнай сурмой у радзівілаўскім летапісе бачым і сурму выгнутую. Яна адрозніваецца ад больш такой выгнутасцю калена, больш тонкімі сценкамі. Сурмы на Беларусі майстравалі спрадвеку.
13 стагоддзе лаўрышаўскае Евангелие. 15 стагоддзе радзівілаўскі летапіс. Пачатак 16 стагоддзя Віленская мастацкая школа. 1555 год забавы з мядзведзямі на Літве. 1595 год хроніка Мартина Бельскага. 17 стагоддзе гравюра ў гонар бітвы пад Кіргольмам. Гравюра ў гонар роду Тышкевічаў. Заўсёды успамінаецца моя першы інструмент сурма. Вельмі цікавы інструмент. І вось надышоў такі час, калі сурмы увайшлі ў партытуру оперна-сімфанічнага аркестра. Это здарылось пасля таго, як мне аднойчы наведаў наш малады кампазітар Володя Солтан, калі ён пачынаў пісаць оперу Радкевічу «Дзікае паляванне караля Стаха». Я яму прапанаваў увесці ў аркестр сурмы. І калі была прэм'ера, это оперы дырыгент Александр Анісімов, то добра ўспрыняў і глядач, і аркестр, і салісты оперы. Мне, як майстру, было прыемна, што беларускай оперы загучаць нашы інструменты. Гэта ёлка, это звычайная ёлка. Яна мае вот такі павольны изгиб. Просто зняць скуру з сырого матэрыялу, які паўтараю. Наступны этап гэта мы павінны яе распіліць пополам. Мы павінны выбраць в этих двух паловах адтуліны. Гэта все трэба рабіць вельмі хутка, бо дрэва сырое, і фіксуем. У народным асяроддзі сурма была распаўсюджана на Беларусі, галоўным чынам у палескім рэгіёне. Беларускія сяляне выраблялі сурмы вялізных памераў, даўжынёй у 1,5–2 метры. Гэта ўжо апошняя стадія, якая у працы з сурмой. Яна ўжо склеена, яна шыпавана. Это таксама вельмі важная частка ў працы. Яна апрацаваная, пакаліравана колерам, яна апрацавана воскам, маслам льняным і жывіцай. Пачатак сурмы, ён удакладняўся муштуком. П'ять старадаўніх інструментаў, 5 характараў, 5 гісторый. І гэта толькі невялікі кавалак нашай багатай музычнай спадчыны.